прывітання шаноўна спадарства. З вами кастусь. Жве Беларусь слава краіне. Толь зараз з'явілася трошки часу для того, каб запісаць відэа аб тым што зрабілі, аб тым што робім і аб тым што плануем рабіць. І так поехалиехалі. Як вы напэўна ведаеце, мінулым тыдні невы выходных мы зноў былі в Украіне і куды мы завезлі поўны бус, літаральна да даху быў заггружаны буз, дапамогі да вайсковых сярод гэтай дапамогі большая частку якой нам да надалі нашыя партнерывалалоняры такк вось сярод гэтай дапамогі былі таксама важные рэчы якія былі набытыя дзякуючы вашай падтрымцы А гэта былі два тепловіары 10 бронежилетаў 5 радыстанции океанву а таксама мы здолелі оплатить дарогу тыдзен мы актыўна працавалі, збіралі, шукалі, арганізоўвалі, забіралі, адвозілі, прывозілі рэчы і заўтра мы зноў едзем вкраіну, зноў павезем дапамогу для вайсковых ітерабароны. А сярод гэтай дапамогі будуць рэчы, якія мы таксама набылі дзякуючы вашай падтрымцы А гэта адзін цеплавізійны прыцэл для снайперу Оось такі, Крути, реально круты прыцэл один квадракоптер а таксама 5 радыёстанцыяў заўтра заббіем А яшчэ воантеры назбиралі грошай нашы партнеры валаланеры назбілі грошай і мы набылі тры аўтамабіля три, три пазашляховіка мецюбіша Гя аўтамабілі таксама паедуць в Украіну і на дарогу на гэтых аўтамабіляў на запраўку таксама будуць вытрачацца грошы. Гэта наш план на заўтра Мы выязжаем заўтра паведна буду публікаваць аўтравідэа карацееньнічкі з дарогі. Заставайцеся з намі. Так цяпер што нам патрэбна якія ёсць актуальныя патрэбы на сёння на 10. 2022 и итак поехали первыешие две позиции незменные востр необходно бронежилеты класс защиты 4 каски кивулары не железные коли ласко бы уже шмат кто нам пропаную железные каски железные треба киларовые каски коли ласка класс 3а так само тепловизор и так само квадрокоптер так само биоккли Такса снаряжэнне снаряжэнне то накаленнікі то тактычныя перчаткі, то разгрузки, акуляры і шмат яшчэ чаго. На все на тотреба грошы Ка вы можетеце самі самастойна знайсці і набыць гэтыя рэчы, суперова рабіце гэта, перадаваце гэта вашим знаёмым валалонтерам. Альбо звяртайцеся да меня пішыце мне насылать мне лісты на электронную адресу вот тут у, у опісані под відэа якщо не як у вас є магчымасць э, падтрымаць фінансава нас калі ласка реквізіты таксамаось тут унізе под відэа а таксама у опісанні подвідэа а таксама у опісанні до да канала працуем в ворах мусіць быць і будзе знішчаны і перамога будзе нашай з вами кастусь лау Україніне живве Беларусь працуем